Гнёзды за дымом. Аповесть другая. Зацішша у чэрвені. На зялёнай ціхай ускраіне баварскага гарадка салдат Ганс Вайнценброд адстойваў варту каля галоўнай казарменнай брамы. Пажылы і кашчавы, у цяжкай на вочы насунутай касцы, ён быў падобны з твару да казла, без рог і без толькі што з брытай бародкі. Ачмурэўшы ад спёкі і службовай самотнай нудоты, салдат прыкметна усцешыўся, як толькі на тратуары ад горада паказалася жанчына. Яна была незнаёмая, бедна апранутая і, падышоўшы, павіталася нясмела па-вясковаму, пахвалёны. Хай, Гітлер, муці, як маешся, што скажаш? Муці адкрыла старенькую сумачку, пагрэблася ў ёй, дастала паштоўку і, буркнуўшы сама сабе, гэтак будзе найлепш, падала яе вартавому. Сказаў ён і пачаў чытаць. Гефрайтер Отто Шмідтке, палявая пошта. Ну так, гэта ў нас. Што ж ты, муці? Да яго толькі ці і да мяне таксама, а? Салдат юрліва аблізаў сваю казліную мызачку, заплюшчыў вочы і хрыпла засмяяўся. Пэўна, муці падношаная ўжо, ды ўсё ж. Аднак жанчына пакрыўдзілася. Ах, што вы? Отто Шмідтке мой муж. Ну, это зусім іншае, адразу згадзіўся Ганс і дадаў. Ну, я, вядома, жартую. Ён падышоў да свае паласатыя будкі, націснуў кнопку электрычнага званка і, вярнуўшыся, сказаў жанчыне: «Цяпер якраз абед, можаце ўбачыцца». Неўзабаве на Гансаў сігнал з вартоўні выйшаў малады салдат. «Слухай ты, Горс», — падкаў яго Вайценброд, «вось табе адрес, Гефрайтер Шмідтке. А калі яго, муці, узялі? А другі месяц ужо? Ну, дык ён будзе там, насупроць, у 6-й роце. Знойдзеш яго і скажаш, мой дарагі, што тут яго мілка чакае». «Вы, мой гер, жартуеце толькі?» — дакорліва сказала жанчына, калі той Горст з паштоўкаю пайшоў. «Ну, салдат салдатам, муці», — адказаў вартавы, плячом падцягнуўшы рэмень вінтоўкі. Было, аднак, нешта такое несклёпістае, такое негеглае ў гэтай гордасці, што жанчына, прастадушна паглядзеўшы на яго, сказала: «А вы, мой гер, не заўсёды былі салдатам». Ну так, безумоўна, прагудзеў Вайценброд, даволі горда адкапыліўшы бязвусыя губы. «Я, муці, муляр. Хорошую працу меў Фогенштраусе. Ой!» Ён аж на задніцу пачухаў леваю рукой. «Цяпер усё прайшло. У тую вайну 3 гады, цяпер ізноў, ад лютага. І ваша фрау таксама адна?» «Ну так, безумоўна», — зноў адкапыліў губы Ганс, жонка і сын, 15 год. Ён паглядзеў на жанчыну і па-казлінаму аблізнуўся. «Моя фрау, муці, маладая яшчэ, мяккая». І засмяяўся, хрыпла, заплюшчыўшы вочы.
Але жанчына ўжо не чула і не бачыла яго. Тратуарам казарменнай вуліцы, шкрэбаючы па плітах цвікамі моцных чаравікаў, шпарка ішоў сюды яе Ота, салдат. Здалёк яшчэ, толькі убачыўшы жонку, ён нёс ёй усмешку. Дзе тая радасць, дзе той сум? А яна адказала слязьмі. Спачатку слёзы крануліся з сэрца, затуманілі вочы цяплом, а пасля, калі ўжо ён падышоў, цёплай анучкай падаў ёй руку і сказаў штосьці першае. Яна ўжо і плакала, і усміхалася. Што з табой, Анна? Я не магу больш, Ота, я не магу. Ганс Вайценборд зажмурыўся і хрыпла захіхікаў. Камарад, сказаў ён, падміргнуўшы. Ведаеш сам, тут казарма, вы ў лясок на траўку. Ефрейтар Шмітке толькі зірнуў на яго з-пад лба. Хадзем адгэтуль, Ганна. Яны пайшлі. Драцяная сетка казарменай агароджы цягнулася доўга, а потым пачалося поле абапал шашы, а над асфальтам халадок пад старымі каштанамі. А жанчына ўсё хліпала. Ну, ды не плач жа, а гавары. Яна дастала сумкі, хустачку, вытерла вочы, нос, сказала: Марыхен забралі. І заплакала зноў. Марыхен? Ускрикнуў Ота. Нашу, маю Марыхен? Ты хворая, Анна, ці што? Не, гэта правда, я привезла яе сёння. Мы разам былі на біржы працы. Ды як жа гэта? Чаму? Якім правам, Анна? Ды не плач жа ты, як дурная. Кажы. Выціраючыся і ўсхліпваючы, Анна пачала. Яна мусіла, Ота, як і ўсе. Паехалі і сюды, і далей яшчэ. Ірма, Эльзі, Грета, Дызель. Много. А Хільда Грасман поехала? Это была дачка Орцгруппенфюрер, іх мясцовага нацыі. Раней вядомага на ўсю ваколіцу музыкі, а цяпер гаспадара багатай крамы і піўной у іхняй вёсцы. Хільда? Перапытала Анна, нібы не дачуўшы. Вядома ж, не. У іх жа такі гешэфт, ім жа самім патрэбна работніца. Ота хмыкнуў. Работніца. Ах, о, так. Ён выразна ўявіў тоўстенькую шчабятлівую пястунку важнага Грасмана, які спаў, здаецца, у сваёй эсаманскай форме. Всяго і клопату мела гэтая работніца, што рыпаць на акардэоне, няўдала пераймаючы бацьку, ды разносіць па хатах плёткі. Яшчэ, праўда, пісьмы писала солдатам, а она прадвесні знікла была на некалькі дзён, пасварыўшыся з бацькамі, сама павезла сябе чарговаму кавалеру казарму. А вярнуўшыся, адчыняла насцеж акно або выходзіла з акардэонам на ганак і рыпала з вялікай радасні: «О, сакармент!» яшчэ мацней. Па дварах тады самакаты марцавалі, пацешна, дакучліва стогнучы. І Ота хацелася намачыць каравую мятлу ды патурыць да чорта і гэтых сапраўдных катоў, і гэтую пампушку косавокую з яе кашэчым вяканнем на гармоніку. І вось яна сабе дома. Сядзіць. Ах, Анна, ты не пляці, ну, як дурная, даль Бог. У іх гешэфт, а ў каго ж ад гэтага трыбух расце? Нам трэба гэтулькі рабіць за хлеб, ды то. Ой, спачатку Вальтера забралі, цяпер мяне. Марыхен так добра памагала табе.
Да гэта бачыш нічога, бо гэта не гешэфт, бо мы з табой дурныя гаротнікі. Ай, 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 ай. Моя не нацыя, і дзяўчынка моя не. О, сакармент, праклятыя сабакі. Я ведаю, ото сама, я хадзіла да Грасмана, плакала, да ён кажа, што хоць ён і групенфюрер, а памагчы тут нічога не можа. На нашы 7 моргенаў Марыхен лішняя рабочая сіла. Я казала таксама, што вы з Вальтарам абодва на вайне. А што я зраблю з коньмі адна, з чарадою малых? А Грасман кажа: фюрер ведае, што ён робіць, і мы задурныя на тое, каб перайначваць яго планы. Вайна, ён кажа, хутка кончыцца. Вось толькі асядлаем Англію, як асядлалі Крыт. Балбатун пракляты, перабіў яе, ота хопіць яшчэ і яму. Ішлі трохі моўчкі, а потым Анна наладзілася зноў. Марыхен засталася ў Грубера служанкай. Ты запішыце, запомні. Адольф Грубер на рагу Гартенштрасы каля сквера, вялікі ўласны дом у флігелі і яшчэ мясны магазин. Я не ведаю, але Грасман казаў, што ёй там будзе добра. Грубер, яго партыйны таварыш, ён кажа, што там Марыхен навучыцца працаваць. О, пэўна, перабіў яе, гэта ж таксама ласка. Я хацеў вучыць яе, маю дзяўчынку, а яны, ох, так. Это было так нядаўна, яшчэ калі Марыхен канчала школу, толькі летась. Мілая, і не выдумаць лепшай. Іх, Рэгенвальде, вялікая вёска. Як зборшчык малака, ён ведае зусім дакладна 187 двароў і 2 хутары каля шашы. А Марыхен Шмідтке была ў іх школе першая вучаніца. А якая чысцёха, якая памочніца ў хаце. Яна там навучыцца працаваць. Ой, як яна плакала тады на развітанні з ім, не могучы як быццам зразумець, што ўжо і татуля, што яму трэба ісці пасля Вальтара. Ды вось і з табою здарылася таксама. За што? За тое хіба, што бацька твой бедны, што ўсюды ёсць важныя трыбухачы партайнгеноса з гешэфтамі, і ім заўсёды патрэбны служанкі? Анна, сказаў ён, гэта найгорш. У горадзе поўна салдат і палонных. Хаця б з яе, Анна, не насмяяліся. Гэта найгорш. У Грубера ото таксама працуе палонны. Бачыш, а гаспадар яе стары, і сын таксама ёсць. Ты не прасіла таго Грубера, каб ён наглядаў за Марыхен? Ах, ото, як я магла? О, пэўна, ты толькі плакаць. Нічога. Я днямі сам пайду, пагляджу. Зноў ішлі моўчкі. Застылымі слязьмі Анна глядзела на свайго чалавека, любавалася ім, шкадавала. Ты не галодны, ота, ніколі? Ах, дзе там, каго ж яны будуць карміць, як не нас? Шкада, я магу табе даць толькі пару марак, а каб ведаў, што прыйдзеш, прыдбаў бы пару булак хлеба. А можа, ведаеш, неёмка. О, сакармент! Анна взяла ад мужа грошы, схавала іх у сумачку, помаўчала трохі, зноў палюбавалася ім, а потым такі не стрывала, сказала з усмешкай: а табе ў салдацкім хораша. Это ж заўсёды. Ах, не дуры галавы. Яна прысаромлена змоўкла.
У лесе воддаль ад шашы яны былі пасля зусім адны, толькі з маўклівай, гарачай, асцярожнай пяшчотнасцю, з даўно знаёмым і зноў новым забыццём. А потым, залажыўшы руки за галаву, бяздумна заглядзеўшыся ў зялёна-сіва-карычневае спляценне сасновага голля, Ота вяла азваўся: «Што там яшчэ у нас новага? Раскажы». «Новага?» — нібы не дачула Анна. І нібы выходзячы з іншага легкадумнага свету ў сапраўдны, для большай пэўнасці ухапілася яшчэ за адно пытанне. «Што ж табе расказаць?» «Ага, Густаў Кюхлер забіты. На гэтым самым крыце, куды яны з парашутамі скакалі. Бедная Эма, яна толькі вянок палажыла на магіле старога Кюхлера. Грасман прамову гаварыў. Ха, это ён можа. Потым яшчэ што? Гамараў паляк, ну, той іх палонны, Вальёдзя. Ён не паляк, а беларус, і ён цяпер лічыцца з Расіі. Ну і што ж, што з Расіі? Ён малады чалавек, і ён там недзе зачапіў трохі Марту, пацалаваў яе, ці яна там яго, хто іх ведае. Яна ж таксама. Ты чуў, што калі казалі зімой, а? А тут ёй здалося, што нехта іх бачыў, спалохалася і сама сказала Грасману. Палонны прыставаў. Ох, як ён, Грасман, біў яго на вуліцы, майн год, пры людзях, ото пры дзецях. Гэта ён можа. О, сакармент, хацелася б мне бачыць Грасмана в акопе з яго свіною мордай, з пенсне, з прамовамі. Нікому ото не хочацца. Не дуры головы. Я не хочу, другі не хоча. Это так. Яны ж не маюць права не хацець. Хто ж заварыў яе гэтую кашу? Што ж яны, толькі другіх нацкоўваць? Ён паглядзеў на гадзіннік і схамянуўся. О, як хутка бяжыць. Хадзем. Назад ішлі памаленьку, але горад усё набліжаўся. Ох, так, уздыхнуў на ўсе грудзі салдат. Ну, нічога. Раскажы ты мне яшчэ што-небудзь пра сваё. Як там Фрідхен, як Гансі, як коні, як сівы з нагой. Анна ажывілася і зноў расказала пра ўсё. Нават спяшалася, каб паспець як найбольш, хоць новага ды яшчэ каб добрага за месяц не сабралася, таксама як і ён раней яна возіць штодня вясковае малако ў малачарню, а папаўдні сёй той бярэ іх коні, наймае. Сама яна тады, зразумела, не едзе. Фрідхен ездзіла разды, баіцца адна пстрычка гэтая, а ў Гансі толькі і думак мусіць, што пра скрыпку. Так, усміхнуўся салдат. Я яму скрыпку куплю, калі мы толькі пабудзем тут трохі даўжэй. Чаму ты так кажаш, Ота? Спыталася жонка. Калі пабудзем, чаму? А што ж ты думала? Нас тут сабралі карміць? Яны яшчэ прыдумаюць што-небудзь. Сакармент. Зноў пайшлі моўчкі. Яна плакала. Ён быў як цёмная ноч, а ўжо зусім недалёк ад казарменнай брамы зноў пачаў пра сваё. Всё нічога, Анна, галоўнае Марыхен. Я ж хацеў, я абяцаў ёй, што яна... Ён асекся, змоўк. Анна і так ужо плакала, а цяпер дадала яшчэ больш. Каля брамы яны развіталіся, падалі рукі бяссільна мяккія канучкі і моўчкі праз слёзы глядзелі адно на аднаго.
Пусцілі рукі, яшчэ раз падалі, і Анна нарэшце пайшла. Азіралася раз по разу, хацела памахаць скамечанай мокрай ад слёз хустачкай, але не стала, паглядзела толькі, усміхнулася крыва. Што ж, плачучы рот не паправіш. Яшчэ і яшчэ раз, і вось схавалася за домам на павароце. Ота глядзеў яе ўслед, пакуль не сышла з вачэй, а пасля яму захацелася абаперціся аб якую-небудзь сцяну і падумаць хоць трохі. Тым часам каля паласатай будкі стаяў ужо не Вайнценброд, а другі салдат Оскар Кнор, здаравенны пануры парабак, тут толькі, мусіць, без люлькі, наскрозь прасмярдзелы крыльшнітам і штучнымі ўгнаеннямі, якія змалку рассяваў на панскім полі. «Твоя баба?» – спытаў Оскар, будзячы ота з задумы. Хацеў сказаць яшчэ нешта, ды тут. З брамкі на вуліцу выйшлі два афіцэры і цывільны, у светлым касцюме, без шапкі, у жоўтых туфлях, прыціскаючы локцем партфель, другой рукою доўгай мітуслівай размахваў перад сабой, штосьці даводзячы. Малы тоўстенькі гауптман і лейтнант з жалезным крыжам слухалі моўчкі. Салдаты тузануліся, застылі насмірна, афіцеры з нядбалай важнасцю дакрануліся да казыркоў, цывільны рыўком і высока ўзняў перад сабой вялікую адкрытую далонь, знак поўнага маўчання. Гер Адольф Грубер, лысы, даволі такі круглы гаспадар 10-кватэрнай камяніцы з мясным магазинам на першым паверсе, грузна сядзеў на канапе адзін у пакоі, надзвычай усхваляваны і злосны, з цыгарай у губах, нібы заткнуўшы ёю рот, маўчаў. Праклятыя беларускія свінні! Яшчэ з зімы іх пачалі выпускаць са шталагу пад нагляд паліцыі. Немцы далі ім працу і хлеб, дапусцілі ў свае культурныя памяшканні, дазволілі скінуць вашывыя польскія транты, надзець цывільны касцюм. Як жа хутка яны паказалі сваю дзікую няўдзячнасць. Зімой прыйшлі такія два, і Грубер толькі за 27 марак у месяц здаў ім адзін з двух пакойчыкаў флігелі над пральняй. Цярпеў многае. Чаго толькі вартыя зборышчы па 20 чалавек в адзін пакой, лазяць па двары, свабодна стукаюць брамкай, чапаюць работніц, псуюць усходы цвікамі ды падковамі сваіх салдацкіх грукачоў. А сёння такое нахабства! Пачалося з таго, што гер Брэквольд, таксама гаспадар, толькі значна большай фляйшэрай у нядзелю пры кухлі піва, зрабіў яму трохі дзіўную сяброўскую прапанову. Узяць ад яго работніка, таксама з гэтых беларусаў, вельмі спраўнага, як ён хваліў, і працавітага Чарэня. Гер Грубер паверыў, хоць і здзіўляўся ў душы, узяў Чарэня і памясціў яго в адным пакойчыку з тымі двума. А яны ўзялі ды ўзбунтаваліся, нагаварылі яму, гаспадару, непрыстойнасцей, забралі сваё барахло і пайшлі. Праўда, яны могуць казаць, што ім зрабілася цесна, што побач яшчэ адзін незаняты пакойчык. Але ж не ў гэтым прычына. Галоўнае, ён гэта ведае добра у гэтай паскудніцы, у Эрне Граб. Ёсць жа яшчэ пры ўсім цудоўным нямецкім парадку і такія агідныя з'явы, як гэтая Эрна. Дурная, брудная баба, ці нават дзеўка з двума байструкамі ад двух мужчын. Жыве в адным пакоі з дурнаватым братам,
нейкім там чорнарабочым. Зарабляе мыццём бялізны, а больш дык, вядома, з салдатамі. Яшчэ горш, бо, здаецца, і з палоннымі. Тыя два, што пайшлі, трэба думаць, таксама былі яе кліентамі. Дзверы ж побач. Можа, таму і пайшлі, што чарэнь перашкодзіў. Паганая баба. Грубер падняўся з канапы, падышоў да дзвярэй, націснуў кнопку электрычнага званка і, звыш таго, выняўшы з рота цыгару, гукнуў: «Мары!» Праз момант па дарожцы па калідоры мякка застукалі дробныя крокі, пачуўся далікатны стук у дзверы, і Мары ўвайшла. «Я тут, герр Грубер, што вам?» Гэта была Марыхін, дачка Ота і Анны, 16гадовая бяляначка ў белым фартуху пакаёўкі. «Зо!» – прахрыпеў герр Грубер, зноў седзячы ўжо на канапе. «Пайдзі паглядзі, што робіць тая Граб». Неўзабаве Марыхін вярнулася і зусім нявінна абвясціла, што фрау Граб выварвае ў пральні бялізну. Не бачыла якую? Не. Ну, разумеецца, вы ж не казалі. «Зо! Ідзі, працуй далей». Марыхін выйшла. Герр Грубер устаў з канапы, мякка ступаючы суконнымі пантофлямі, са шлейкамі на пузе і з цыгарай у губах, пайшоў туды сам. У пральні, ахутаная воблакам мыльнай пары, стаяла Эрна Граб, жанчына гадоў за 30. У дзеравяшках на босую нагу. Герр Грубер падышоў да катла і заглянуў у акуляры, яго адразу затуманіла пара, зняў іх, працёр хустачкай, важна загадаў жанчыне: «Зо! Выцягніце што-небудзь». Эрна падчапіла мешалкай узбабашаную штуку бялізны, падняла яе над катлом. Герр Грубер зірнуў без акуляраў, яшчэ ўсё трымаючы іх у руцэ, закрычаў: «Зо! Разумеецца, вайсковая бялізна! Вашывая кашуля беларуса! Дзеля гэтага прапальваецца мой кацёл! Выкідайце ўсё вон!» «Як гэта?» Неяк адразу заслінена, прышапетваючы, спытала Эрна і паправіла мокрым запясцем валасы, што з'ехалі на лоб. «Як гэта вон? Я ж вам плачу, здаецца, мой гер, за пральню. І мне за работу плаціць. Гэта мой хлеб? Мне напляваць. Зо! Калі б вы ведалі, што вы робіце, я гаварыў бы з вами не так. По-вашаму, трэба мне есці ці не?» – крыкнула Эрна. «А дзецям маім? Ты ім хлеба дасі? Гіммелькройц! Не гаварыце са мной так нахабна!» – крыкнуў ужо герр Грубер. «Я ўжо даволі маўчаў. Вы мыеце бялізну сваім праклятым палюбоўнікам! Палонным? Зо! Вы ганьбіце гонар нямецкай жанчыны! Вы самі добра ведаеце, хто вы! Зо! Я ўжо даволі маўчаў!» Эрна шпурнула мяшалку ў кацёл і дзіка, ужо не толькі для гэтага таўсцюха, але і для ўсіх, хто мог яе пачуць, загалёкала: «Вы! Я! Што я? З палоннымі? Ты хіба звар'яцеў, мой гер?» Спачатку былі толькі адрывістыя ўскрыкі, пасля пайшоў суцэльны кулямётны лямант. «Я гуляю з палоннымі, я прапаліла кацёл, я зганьбіла гонар нямецкай жанчыны! Ах ты! Я зараз жа пайду ў паліцыю, не буду больш терпець, немало я ўжо на вас працавала! Ой, гіммелькройц, гіммелькройц!» І тут яна пусціла ў ход наймацнейшую зброю. Загаласіла.
Гер Грубер з усёй рашучасцю крыкнуў раз і другі, а пасля, зразумеўшы становішча, пачаў адступаць. Пад лямант, што чуўся з пральні, ён ужо быў дабраўся да памыйнага сцёку сярод двара, калі яму сустрэлася другая прыкрасць. З брамкі ішлі да яго беларусы. Адзін у цывільным, другі ў нейкім вайсковым, англійскім ці што, з павязкай на рукаве, ды гер Грубер са злосцю ўбачыў толькі, што былі яны новыя, незнаёмыя, што адзін замалы, а другі завялікі. «З-зо!» – прахрыпеў ён насустрач палонным і, выняўшы з рота цыгару, сказаў: «Сябры вашы пайшлі адгэтуль к чорту, і вы таксама прэч! Вы працаваць павінны, а не цягацца па дварах!» Аднак яны не пайшлі, а большы той, што ў вайсковым, загаварыў па-нямецку: «Мой герц, у нас на заводзе ўжо канец рабочага дня. І што наогул за крык? Мы да вас першы раз і па справе. У вас можна пакойчык наняць?» «Ах, зо! Это зусім іншае!» Хутка аддаўся гер Грубер. «Хайль Гітлер! Ходзем за мной!» У калідоры палонныя пачакалі, а ён пайшоў у пакоі, неўзабаве вярнуўся з поўнай важнай фрау. Паблажліва адказаўшы на іх «Гутен абенд! Хайль Гітлерам!» яна агледзела наймальнікаў і, не сказаўшы ні слова, паплыла на кухню. Гер Грубер папрасіў палонных за сабой на двор. У флігелі, падняўшыся на другі паверх, ён адчыніў адны з трох дзвярэй і ўвёў іх у пакой. «Зо!» Он не вельмі вялікі, але гэта, вядома, нічога. У лагеры ці ў казармах было, разумеецца, куды горш, я ведаю. Я сам быў салдатам. Пакойчык быў цесны і запушчаны. Нават палонныя, відаць, зразумелі гэта, бо меншы ў цывільным нездаволена зморшчыўся. Закруціў галавой, гаворачы штосьці высокаму, а той, відаць, угаворваў яго. Сакармент! Каб жа можна было зразумець іх дурную гаворку, ды гер Грубер і так здагадаўся, што высокі больш просты, і налёг на яго. «Зо, тут жылі дагэтуль яшчэ два вашы сябры, Іван і Макс. Таксама інтэлігентныя людзі, а цяпер тут жыве наш чарань. Іван і Макс былі тут вельмі задаволены. Сквер насупроць, свежае паветра, на работу блізкай, галоўнае танна. Яны не пайшлі пад гэтуль ніколі, каб іх не перавялі, здаецца, ў іншы горад. У вас тут яшчэ два пакоі, сказаў меншы палонны, і адзін з іх пусты. Ах, зо! Нібы ўспомніў пра гэта гер Грубер. Я магу вам яго паказаць, калі ласка. Пакой быў таксама малы, толькі значна свяжэйшы. Палонныя, усміхаючыся, пагаварылі нешта паміж сабой, і большы сказаў: «Гэта зусім іншае, мой гер. Колькі вы бераце ў месяц?» «Зо! З гэтым мы пойдзем да мае фрау. Яна нас чакае ў кухні». Фрау важна сядзела за сталом. Лена папівала каву з маленькага фарфоравага кубачка. Справа з пакоем у абодвых варыянтах была ўжо ў іх і звіта, і положана. Але тут на шаноўную пару напала раптам нейкая далікатная нерашучасць. Ты павінна сказаць, панове хочуць пачуць твоё слово. Ой, не, вырашай ты ўжо сам. Я без цябе не магу. Нарэшце, аднак, гер Грубер адважыўся і нясмела, быццам толькі чытаючы прыгавор вышэйшых інстанцый, з якімі ён па-чалавечы не згаджаецца, сказаў палонным, што інакш як за 30 марак у месяц яны не могуць аддаць.
Гэтак платілі, бачыце, Іван і Макс. Палонныя пагаварылі па-свойму, і большы сказаў па-нямецку: «Нашы сябры платілі вам 27 і жылі тут удвух, таму што вы ім увапхнулі трэцяга. Яны пайшлі ад вас, а вы з нас раптам 30 за такі самы пакой. Чаму?» Тоўстая пара шматзначна пераглянулася, і кожны па-свойму падумала: «Глядзі ты, ведаюць сакармент». «Ну так», — сказала фрау, зноў наліваючы кавы, «а ўсё ж танней, як за 30 марак. Мы ніяк не можам аддаць. Падаткі вялікія. Ды і так наогул рамонт каштуе таксама». Палонныя пагаварылі нешта, меншы махнуў рукой, а большы сказаў: «Няхай сабе. Толькі яшчэ з вас вечерняя кава». Тоўстая пара пераглянулася зноў. Фрау згадзілася. «Добра. Толькі за першы месяц грошы дасцё наперад. Цяпер». Палонныя яшчэ пагаварылі, а пасля падаставалі грошы, і меншы працягнуў іх гаспадару. Ды фрау Грубер сказала: «Дайце сюды». Пералічыла маркі і схавала ў кішэню халата. Тады яна ўстала, загадна гукнула ў прастору таксама, як і муж, раздзяляючы словам «Мары!». Калі служаначка ўвайшла, гаспадыня сказала: «Дай, дзяўчына, кавы гэтым вось двум панам, а потым занясеш ім пасцелі». Гер Грубер увайшоў у свой вялікі светлы мясны магазин. Герман, яго адзіны ўжо 30гадовы сынок, па здароўю не ўзяты в армію, і дзве дзяўчыны з фірменнымі наколкамі на валасах рухава абслугоўвалі шматлікіх у гэты час кліентаў. «Герман», — сказаў гаспадар, падышоўшы да сына, «мы змуці, хлопча. Добра здалі наш пакой зноў беларусам палонным, той, што свабодны, за 30. Ну?» Самаадданы работнік, даўжэзны і сутулаваты Герман, выкраіў момант, каб усміхнуцца, нават сказаць «вельмі добра, фатер», і зноў нырнуў у работу. Гер Грубер уласнаручна адважыў аднаму з кліентаў 100 грамаў лівернай каўбасы, спачатку выразаўшы з яго харчовай карткі адпаведны нумарок, узяў плату, выдаў дробнымі рэшту і, укінуўшы мясны нумарок кліента ў шуфлядку прылаўка, сказаў нібы яму, нібы сабе, нібы яшчэ камусьці: «Зо! Всё ў найлепшым парадку, мой гер». Палонныя тым часам пілі ў кухні каву, і высокі гутарыў з Марыхін. «Што, кажаш, у мяне за літары на павязцы?» «Гэта ад паліцыі, каб не чапляліся. Беларус. А што такое вольна адпушчаны? Дык ты, відаць, ведаеш і сама». «Іван і Макс, — шчабятала Белянка, — таксама былі беларусы, але ў цывільнай вопратцы. Чарэнь таксама цывільны, і твой таварыш таксама, а ты? Ну, бачыш!» З усмешкай старэйшага гаварыў высокі. «Всё гэта таму, што яны раней за мяне выпушчаны з лагера і ўжо зарабілі грошай, а я дагэтуль упіраўся, не хацеў звальняцца. Чаму?» Высокі усміхнуўся і па-свойму спытаў у меншага: «Ці зразумела б?» Малы зірнуў на яго з-пад касматых броваў і паціснуў плячыма. «Паслухаць бы, як у цябе атрымаецца». Высокі зноў усміхнуўся
і я сабе куплю калісьці касцюм, сказаў ён па-нямецку ўжо ёй. Зараблю грошай і куплю. Марыхін стаяла каля шафкі, трохі нават прысеўшы на канцы дошкі на заложаных назад руках і злёгку пагойдвалася, нездаволена адтапырыўшы па-дзіцячы румяную ніжнюю губку. Балбочыць штосьці па-свойму, а што? Пра мяне, падумала яна і сказала: ну і купляй, а мне што да таго? Пасля перастала пагойдвацца і з усмешкай спыталася: а чаму беларус? Ёсць яшчэ хіба і чарнарусы? Няўжо ж, адказаў высокі, нас многа, і белыя, і чырвоныя, і вялікія русы. Марыхін трохі даўжэй памаўчала, здаецца, нездаволеная тым, што вось пагаворыць з ёй, як з малой. А што мне, сказала потым. Добра ўжо хоць што вы не палякі. Чаму? Як чаму? Палякі ж наогул не людзі. Яны выпорвалі нашым вочы, адрэзвалі языкі. О, праклятыя! А ты адкуль гэта ведаеш? Як адкуль? І газеты пісалі, і па радыё гаварылі. Нам і ў школе пра гэта казалі. Калі была вайна з палякамі, калі яны не хацелі аддаць нам нашага калідора і напалі на нас, высокі зморшчыўся, крутнуў галавой і горка усміхнуўся. Таксама вось, абапёршыся, нібы прысеўшы на падложаныя ззаду рукі, стаяла калісьці другая такая. Ужо і не дзіця, і яшчэ не зусім дарослая. У белым доміку з блакітным ганкам на раз'ездзе. Ich habe keine Schuld. Я не вінна, мілая Стася. Прыгожая яснавокая істота, народжаная каханнем польскага батрака і нямецкай батрачкі. Ах, Марыхін, Марыхін, ну што? А ты не думала яшчэ, што ўсё гэта проста мана, брыдкая, шкодная мана. Это ўсё выдумалі тыя, каму выгадна, каб мы, я, значыцца, мой сябар, твой бацька і многа іншых людзей, каб мы забівалі, калечылі, бралі ў няволю і мучылі адзін аднаго. А за што? Ён памаўчаў, пасля чагосьці усміхнуўся. У цябе ж бабулі няма? Няма? Ну, вось бачыш, я ведаў. Зноў усміхнуўся ён на дзіва дзяўчыне. Шкада, бо ёсць яна такая добрая, разумная старая маці. Жыве ў пушчы над возерам. Яна мяне летась галоднага накарміла. З другім сябрам, не з гэтым. І гаварыла нам, плачучы, што вайна — это страшнае зло, што ўвесь свет адзін дом. Ёсць жа такая нямецкая прыказка? Ёсць. Вельмі разумная прыказка. Памаўчалі. Ох, так, уздыхнула Марыхін, пераймаючы бацькаву звычку. Сказала, каб штосьці сказаць. Это прыгожая казка. І засмяялася. Чаму ж толькі казка, спытаўся высокі. Няма хіба такіх бабуль? Можа, і ёсць, у мяне не было. Яна падумала трохі, а мой фаці гаворыць таксама, як ты. Ён цяпер служыць тут, у горадзе. Ён мне пісьмо прыслаў, і я паеду да яго, а можа, ён сюды прыедзе. Фаці ведае рускіх. Ён быў там, калі яшчэ быў малады ў палоне. Ён і гаворыць па-вашаму і спявае, як трошки вып'е шнапс. Ой, ой, як гэта смешна тады. Бачыш, і фаці кажа так, як мы, а ты вось чамусьці казала інакш пра палякаў. Все так кажуць, і пра англічан таксама.
Бялянка, здалося высокаму, засаромілася трохі і, заўважыўшы, што меншы беларус ужо дапіў сваю каву, вельмі ахвотна ўцякла ад сораму у гасціннасць. «Што, смачная?» – спыталася з усмешкай. «Вельмі смачная», – сур'ёзна адказаў малы. «Дзякуй, Марыхін». Служанка адчула сябе гаспадыняй, здаволена усміхнулася на пахвалу і па-дзіцячы міла спыталася: «А можа, хочаце яшчэ? Дык я налью?» Хлопцы, вядома ж, не адмаўляліся. Яна наліла яшчэ кавы і раскроіла на 2 лустачкі, апошні на талерцы акрайчык хлеба. Калі яны дакончылі вячэру, Марыхін попрасіла пачакаць на калідоры, а сама пайшла і неўзабаве вярнулася з белай адпрасаванай пасцельнай бялізнай на загарэлай поўненькай руцэ. «Цяпер хадзем, я пасцялю». Ішлі дваром, пасля паднімаліся па старых рыпучых усходах. У душы высокага, чым бліжэй да іх пакойчыка, тым усё больш узрастала гарачая, хмельная ўстрывожанасць. 2 пачуцці паілі яго гэтым хмелем. Ён любаваўся спрытнай немачкай, як непасрэдным, яшчэ па-дзіцячы мілым дзяўчом, а разам з тым не мог не бачыць, што гэта ўжо амаль зусім дарослая красуня. Ён цалаваў калісьці такія вось самыя губы. Тое было так даўно. А гэта цяпер так немагчыма. І ён п'янеў, ідучы за ёю першы, а яшчэ больш, калі яна мяняла навалачкі на іх падушках, распасцірала чыстенькую, падзеленую канцікамі на квадраты прасціну, схіліўшыся над ложкам у ягоны бок і мільгануўшы раз і 2 маленькімі, безлітасна наіўнымі грудзьмі. «Ну, ўсё», – нарэшце сказала Марыхін. «Калі сцямнее, калі вы будете ўключаць святло, пусціце раней вось гэтую чорную паперу за цямненне. І спіце сабе тут кругленька, каб самі не былі кантовыя». Это таксама прыказка. «Як ты называешься?» – спытала раптам, паказаўшы пальцам на высокага. І ён першым усміхнуцца з яе непасрэднасці адказаў: «Алесь, а ты?» Пальчык быў ужо настаўлены перад другімі грудьмі. «Я? Мазалёк?» – сказаў малы і дабрадушна усміхнуўся з-пад залішне вялікага носа. «Значыцца, Алекс і Мазалёк. Ах, божа мілы! Ну, спакойнай ночы!» Высокі працягнуў руку, яна падала яму зверху сваю, нават зрабіла кніксэн. Тады за руку развіталася з малым і паўтарыла з усмешкай: «Мазальёк! Гутэнахт!» За дзвярыма па ўсходах затупацелі казіныя крокі. «Разварушылася душа!» – зноў усміхнуўся малы. «Дзяўчынка, цаны няма!» «Пакута, браце Андрэй, а не Марыхін!» – заплюшчыў вочы і крутануў галавой Руневіч. А ў кухні тым часам адбывалася вось што. Дзяўчаты Ірма і Траўтэль, прызначаныя арбайцамтам для дапамогі грубараў у гешэфце, кожны вечар вярталіся прыгарадным цягніком да хаты ў свае недалёкія вёскі. Толькі Марыхін, далейшая, жыла тут пастаянна. І сёння, як толькі настольны гадзіннік прабіў 7, гаспадыня зайшла ў магазин і адпусціла прадаўшчыц напіцца кавы перад ад'ездам. І вось неўзабаве з кухні прыбегла Ірма і шэптам амаль на самае вуха спыталася: «Фрау Грубер, а дзе хлеб?» «У буфеце, дзяўчына, як заўсёды, там быў яшчэ ладны акраец».
Але ж яго няма адны крошкі. Ірма, відаць, лічыла, што гэта штосьці смешнае, бо нават пахіхікнула. А фрау Грубер нават сказала ў душы сакрамент. Пайшла ў кухню і там заглянула ў буфет, і праўда, крошкі. Тады яна па-свойму назаўсёды важна павярнулася ад буфета і загадна гукнула ў прастору: «Мары!» Тая з'явілася хутка, як з-за дзвярэй. «Я тут, фрау, што вам?» «Натуральна, моя дорогая, ты скарміла ім увесь хлеб, а там было грамаў з 500. Я не ведала, фрау, што гэтак не можна. Прашу прабачэння». «Трэба ведаць, дзяўчына. Яны павінны былі напіцца па-людску, а не жэрці па-свойму». Ірма хацела, відаць, паддобрыцца, а можа, і тут убачыла штосьці смешнае, бо ўсадзіла сваё. «Фрау Грубер, і я ўжо бачыла іх, а такія пацешныя, адзін каротенькі, а другі, о, да столі, мусіць, дастане. Пат і паташон, правда? Адчапіся». Лена махнула рукой гаспадыня і да Марыхін: «А ты не павінна тут разводзіць з імі свае дурныя тары-бары. Не ведаеш, што гэта значыць і чым гэта пахне? Я буду цяпер сачыць за табою сама, раззява. Ты зразумела? Але... Ну, дак ідзі, працуй далей». За дзвярыма на шырокім і ўжо цемнаватым калідоры на хаду дзяўчына выняла з кішэнькі фартуха хустачку і прылажыла яе раз і другі да вачэй. А яны ўсё каціліся, лезлі наверх дурныя вясковыя слёзы.